Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час пан призначив 72 інших вучняв і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів істи. І сказав їм: «Жніво сапраўды вялікае, а работников мало. Тому просите Господара жніва, каб послал работников на жніво свое. Ідите, вось я посылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і пійце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых, і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае». Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Христос рассылае сваіх вучняў паўсюль, куды сам хоча прыйсці. Аб гэтым чуем у Евангеліі. Гэтых вучняў 72. Звычайна гэтую лічбу таксама каментуюць, кажучы, што ў часы Хрыста было вядомым, што існуе 72 мовы. Гэта было вядома людзям. Канешне, іх было больш. Але вядомыя ў Рымскай імперыі мовы навакольных народаў, яны налічвалі 72. І звычайна каментуюць тое, што Христос рассылае 72 вучняў, кожнага да іншага народу. Христос рассылае і хоча прыйсці абсалютна да кожнага, не гледзячы на тое, на якой мове ён размаўляе. І Христос рассылае вучняў, але рассылае, каб яны прапаведавалі пра яго, рассылае неяк вельмі дзіўна. Ён кажа ім: нічога з сабой не бярыце, не забяспечвайцеся. І гэта вельмі дзіўна, асобна неяк для нас сёння. Для мяне яшчэ больш дзіўна, бо гэтае слово прыходзіць якраз пасля досведу пілігрымкі. Калі ты пешу вырушаеш у паломніцтва, у пілігрымку ідзеш, і, канешне, так, як святар, хочаш забяспечыцца, забяспечыць побыт людзей, якія з табой ідуць, усе розныя патрэбы. І там трэба браць не толькі сандалі і торбу. Там і машына надо, і адно, і трэцяе, і пятае, дзесятае, і пасілкі, і каструлі, там маса ўсяго. Табе пра гэта трэба ўвесь час думаць. І памятаю, калі я выходзіў, то мне Божае Слова неяк і разважанні мае, яны канцэнтраваліся вакол такой неўпэўненасці. Што колькі б ты не стараўся забяспечыцца, колькі б ты не стараўся прадугледзець тое, што цябе можа чакаць і што можа здарыцца, усё роўна ты будзеш неўпэўнены. Усё роўна нешта нечаканае цябе сустракае. І часамі ты будзеш неўпэўнены ў сваіх сілах. І парадаксальна, менавіта ў такія моманты, калі ты ўжо не можаш штосьці прадугледзець, пачынае дзейнічаць Бог, дзейнічае Бог. І калі Христос рассылае так вучняў, ён кажа менавіта пра гэта. Це не азначае, што нельга думаць, нельга там з сабой гэтай торбы ўзяць. Але не палягай на гэтым. Тваё прапаведаванне Евангелля, яно не залежыць ад тваіх забеспячэнняў, ад таго, што ты маеш у руках, ва што ты апрануты, у іншых рэчах, бо гэта робіць Бог. І гэта, ведаеце, это вельмі цікавы і дзіўны досвед веры.
Гэта не азначае, што ўсім трэба праз нешта такое прайсці. Ён можа сустракацца ў нашым жыцці па-рознаму. Момант неўпэўненасці і Божага дзеяння. Але ведаеце, я калі разважаў над гэтым Евангеліем, я ўзгадаў аповед свайго сябры, знаёмага, святара, ён належыць да ордэна дамініканаў, які некалі пра гэта Евангелие казаў і расказваў свой уласны прыклад. Ён казаў, што яму калісьці, калі ён яшчэ быў маладым святаром, вельмі захацелася вось так, як у Евангелі. Вельмі хацелася прапаведаваць, расказваць людзям пра Бога, але вот так, каб так, як Христос гэтага хоча. То есть нічога з сабой не браць. Ні торбы, ні сандаляў, ні ежань. І ён кажа, што такіх назбіралася некалькі святароў, і яны папрасілі дазвола у свайго начальства, ім дазволілі. І яны проста, помаліўшыся, выйшлі і раз'ехаліся. Хто куды? Па 2 чалавека. У розныя краіны. Раз'ехаліся, каб проста туды, куды вядзе Бог. І тых людзей, якіх сустракаюць, з тымі размаўляць, з тым прапаведаваць. І там шмат рознага адбывалася, але вось ён распавядаў такія моманты. Адзін такі момант, он кажа, конечно, мы з сабой нічога есці не бралі. І быў момант, калі не памыляюся, гэта ў Францыі было. Здаецца, я можа ў іншым магу зараз наблытаць трохі. І мне не засталося, што есці. І яны былі ўдваіх, і ягоны сабрат, таксама святар, кажа, слухай, не маем, так значыць, пойдзем і зараз будзем прасіць. Людзей будзем сустракаць і будзем прасіць, дайце паесці. Грошы не надо, а просто дайце нешта паесці. Вось гэты мой сабрат, святар, ён кажа, ты ведаеш, мне так сорамна было. Я гатовы был спаць пад мастамі. Я гатовы там быў у непагоду, у дождж хадзіць, там кудысьці дахадзіць, але мне так было сорамна папрасіць, жабраваць, прасіць ежу. Але ягоны сабрат кажа, все, трэба штосьці рабіць. І вось он, як толькі яны пра гэта падумалі, як толькі збіраліся кудысьці ісці, іх сустрэла жанчына, она просто стаяла на скрыжаванні. Она іх убачыла, яны былі ў хабітах, у белых хабітах, конечно, бачыла. І яна першае, што ў іх спыталася, она сказала, айцы, можа вам няма што есці? Ён кажа, да, няма. Хадзіце, у мяне абед падрыхтаваны, я чакаю, тут электрыкі павінны прыехаць, а іх няма, вось хадзіце паешце. І ён кажа, што мы паелі, она нам яшчэ ў рюкзакі напіхала там нейкай ежы. І кажа, што пакуль у іх ежа была, ніхто ім не прапанаваў. Як толькі сканчвалася, знаходзіўся заўсёды чалавек, які задаваў вось гэтае пытанне. Вы маеце што есці? Ён кажа, ты ведаеш, для мяне гэта быў такі момант, што я па-людскі, я гэтага так баяўся прасіць. А Бог ведаў гэта, і Бог мне дапамагаў. Бог не застаўляў, не змушаў мяне гэта рабіць, Он пасылаў людзей. Але пасылаў тады, калі рэальна ў гэтым была неабходнасць. Другі момант ён таксама распавядаў, ім трэба было вяртацца, і вось вяртацца ім трэба было з Францыі. І яны апынуліся на нейкай вялікай запраўкі, дзе былі вось гэтыя дальнабойшчыкі, машыны. Яны проста пайшлі па гэтым машынах, і пытацца, хто едзе ў бок Германіі, каб там падкінулі, каб забралі. І ён распавядае, што думаў, што все будзе нармальна, але там некалькі 10 ці больш машынаў абышлі, і ніхто не ехаў у іх накірунку. А праблема была ў тым, што яму трэба было вярнуцца праз пару дзён, таму што ў яго быў запланаваны шлюб. Яму трэба было ўдзяліць шлюб у Польшы. З Францыі ў Польшу надо было пераехаць. За некалькі дзён. І вось таксама ён распавядаў, ты ведаеш, такі момант быў, што все адмовілі. Яшчэ стаялі машыны. Мы іх абышлі, яны ўсе былі зачыненыя. І апошняе... нават яны сталі на выездзе з гэтай запраўкі,
і просто спынялі машыны, якія выязджалі, каб спытацца. І ніхто іх не забіраў. І нават, кажа, такі момант быў, што ягоны сабрат, святар, у пэўным моманце роспачы, калі машына да яго пад'язджала, ён так нават усклікнуў: «У імя Хрыста спыніся!» А не спынілася. Паехала дальше. Он кажа: «Слухай, такое расчараванне, такая ось, мы все сделали, все, что от нас залежало, мы зрабілі, мы абышлі, мы спыталіся». Кажа, апошняя машына дзесьці там на ўскрайку стаяла, яны падышлі, і дзверы былі адчыненыя. І там водитель быў. Яны яго спыталіся, он кажа: «Да, я еду». «Да, давайте заберу». «Калі выязджаеш?» «Праз 10 хвілін паехалі». І калі яны ехалі, ён ім расказаў такую гісторыю, што ён на гэтую запраўку прыехаў, ён памыліўся. Яму навігатар паказаў неправільную дарогу праз гэтую запраўку. И этот святар кажа: «Ты ведаеш, Бог нават так вот делает. Чалавек памыляецца, каб нас забраць з гэтай запраўкі». Вачыма веры ты вось так гэта пачынаеш успрымаць. Канешне, гэтай гісторыі там вельмі шмат. Я нават калі яго слухаю, я думаю: Боже мой, я ніколі так не змагу. Я так, Бог толькі некаторых так высылае. Самі такое бывае, да? Але я думаю, што вось гэтыя моманты Божага дзеяння, яны могуць быць і ў нашым жыцці, і яны найчасцей адбываюцца тады, калі у цябе сканчваецца упэўненасць у сваіх сілах. Калі табе ўжо здаецца, што ўжо ўсё. Ты зрабіў усё, што можна. І калі гэта Божае, Бог пачынае дзейнічаць. І гэта рэальнае дзеянне Бога, якое можна дасведчыць, якое можна ўбачыць. Часамі таксама, можа, недзе і ў пілігрымкі, таксама, можа, не ў такім памеры, не ў такіх гісторыях, але нешта такое таксама адбываецца. Калі ты не ўсё можаш прадугледзець, і пэўныя рэчы застаюцца проста на Божую волю. І Бог на Божы провід. І Бог вырашае. Не заўсёды так, як бы табе хацелася. Не заўсёды гэта прыемна. Але Бог так вось дзейнічае. І ведаеце, я думаю, што Христос рассылае так сваіх вучняў, кажучы ім: не берыце нічога. Таму што ключавым у гэтым моманце было тое, што Христос сам хоча туды прыйсці. Гэта Бог прыходзіць, не гэтыя вучні. Ён праз іх прыходзіць. Таму, разважаючы сёння гэта Евангелие, я сабе задаю гэтае пытанне. Ці ў маім жыцці ёсць гэтыя моманты, якія я пакідаю для Бога? Моманты нейкага даверу, моманты неўпэўненасці, у якіх можа дзейнічаць Бог. А ці Бог дзейнічае ў маім жыцці? Канешне, чуючы гэтыя словы Хрыста, які рассылае, сёння я, напрыклад, я бы сказал так, што я бы не змог пайсці так як гэтыя вучні. Мне было б вельмі цяжка адважыцца. Але я ведаю, што Бог многіх так рассылае. І сапраўды ў такі моманты адчувальнае Божае дзеянне, Божы клопат і Божы провід. Няхай ён таксама будзе адчувальным і ў нашым жыцці. Можа, няхай не так радыкальна, не ў такіх радыкальных гісторыях. Але каб мы не баяліся вось гэтай неўпэўненасці, бо ў ёй рэальна можа пачаць дзейнічаць Бог. Праз гэта можа пачаць дзейнічаць Бог. Каб мы не баяліся пакідаць месца для Яго ў нашым жыцці і ў нашых справах. Амэн.